Конвейер судовых репрессий у Беларуси працуе амаль без перапынку. Некалькі дзён таму беларускі суд завершыў разгляд справы аб нібыта спробе захопа дзяржаўнай улады. Сярод фігурантаў гэтай справы Светлана Ціхановская, Павел Латушка, Вольга Кавалькова і іншыя людзі. Найбольшы вырак атрымаў Павел Латушка, які з'яўляецца намеснікам кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінету, кіраўніком нацыянальнага антыкрызіснага ўправлення. Яму далі 18 год нібыта за то, што ён пытаўся захапіць уладу, прызываў да санкцый супраць Беларусі і беларускіх чыноўнікаў. І таксама суд канфіскаваў яго маёмасць. Аб гэтай справе, аб тым, як яна можа паўплываць на далейшую работу Дэмсіл, і ўвогуле, што зараз адбываецца ў Беларусі, размаўляем сёння з Павлом Латушка, які госць у позірку. Прывітанне, паспадар Павал. Добрый дзень, вітаю вас. Як вы успрынялі ў гэтую навіну пра тое, што суд пакараў вас завочна 18 гадамі зняволення? Ну, толькі ў рэжыме Лукашэнка можна двойчы сустрэць 18 годзе. 18 годзе па ўзросту, ну і 18 гадоў, калі цябе прысуджаюць. Зразумела, што ў Беларусі няма судоў, няма судовай сістэмы ўжо даўно, асабліва пасля 2020 года казаць пра гэта немагчыма. Фактычна няма прокуратуры і няма адвакатаў, на жаль. На жаль, рэпрэсіямі падвергнуты ўсе адвакаты. Адвакаты адмовіліся камунікавацца па гэтай справе, у тым ліку са мной. Я пісаў адпаведныя звароты, але зваротнай сувязі не атрымаў. Фактычна я не ведаю, як адбываўся суд, якія былі доказы, якія былі сведкі запрошаны, што з'явілася падставай вырашэння гэтага рашэння. Таму і ацэньваць гэта як суд я не магу. Што тычыцца палітычнага зместу, зразумела, што гэта палітычныя рэпрэсіі. Лукашэнка судзіў пустую клетку. Пустую клетку, дзе ён кагосьці ўяўляў сабе. І штосьці мне ўнутры падказвае, хоць я не з'яўляюся ні пракурорам, ні суддзёй, і, канешне, не маю права вырашаць ні за суд, ні за пракуратуру, але штосьці мне падказвае, што пройдзе час, ніхто не ведае колькі, але ён не за гарамі, што ў гэтай пустой клетцы будзе вусаты чалавек, разы са сваімі прыспешнікамі, паплечнікамі, якія сёння займаюцца злачынствамі на тэрыторыі Беларусі. Я не суддзя, не прокурор, я не ведаю, які тэрмін можа быць вынесены ў адносіна да гэтай асобы, але важна, каб гэты суд адбыўся празрыста, адкрыта, нават з прамой трансляцыяй для ўсіх беларусаў. Зразумела, што Лукашэнка, калі прымаў рашэнне аб тэрмінах пазбаўлення ў няволі, ён меў асаблівую мэту адносінах да мяне, бо я з'яўляюся прадстаўніком дзяржаўнай службы. І ён хацеў праз гэта даць сігнал дзяржслужбоўцам, што калі вы пойдзеце шляхам Латушкі ці іншых, асобу, які з дзяржаўнай службы адышлі ў 2020 годзе, то вас чакае такі лёс. Вас чакае лёс судовы прысуд, пакаранне, канфіскацыя маёмасці, рэпрэсію адносных членаў вашай сям'і. Ён хоча такім чынам здэматываваць з аднаго боку мяне, з другого боку паказаць сістэме, што адбудзецца. Але, канешна, ён таксама робіць іншыя крокі. На мінулым тыдні мы чулі з вамі аб тым, што так званы парламент, палатка, прыняла закон аб смяротным пакаранні для дзяржаўных службоўцаў, аб смяротным пакаранні для вайскоўцаў за здраду радзіме. Фактычна, самі ж дэпутаты падпісваюць такія законы, якія пазней могуць працаваць і супраць іх саміх. І я не кажу пра тое, што мы будзем выкарыстоўваць гэты закон. Я кажу пра тую сістэму, якую стварыў Лукашэнка, абсурдную сістэму. Ну як можна казаць пра судовую сістэму, калі так званы генеральны прокурор кажа аб тым, што трэба судзіць людзей, які ўжо памерлі, які ўжо няма на гэтым свеце. Ну гэта што, выкопваць, прабачце, з могілкаў? Гэта жахліва. Жахліва і абсурдна тое, што адбываецца ў нашай радзіме. Палітычны мэсэдж. Фактычна, Лукашэнка, дзякуючы гэтаму, даў нам інструмент сказаць яшчэ раз, голасна, для свету і для Европы, для цивілізаваных краін, што дзеецца ў Беларусі недапушчальна, непрымальна. І для нас, канешна, з пункту гледжання маральнай падтрымкі, ну, былі словы падтрымкі з боку прэзідэнта Польшы Анджэя Дуды публічныя і з боку еўрапейскага камісара па знешняй палітыцы Барэля, міністраў замежных справ шматлікіх краінаў, публікацыя твітаў. Гэта важна, гэта матывуе. Але ў адказ я казаў, што трэба дзейнічаць. І дзейнічаць у інтарэсах тых палітзняволеных, якія сёння тысячамі знаходзяцца ў беларускіх турмах. Супраць тых рэпрэсій, якія ажыццяўляюцца ў Беларусі.
Беларусь. І гэта чатыры крокі. Першае, гэта моцныя, жорсткія санкцыі, павелічэнне і пашырэнне гэтых санкцый, ліквідацыі магчымасцяў гандлю ў інтарэсах Расіі праз рэжым Лукашэнкі. Гэта закрыццё межаў, але я адразу тут падкрэсліваю, размова не ідзе пра закрыццё пасажырскага патоку для людзей, каб людзі маглі магчымасць камунікавацца, ездзіць адзін да аднаго. І мы бачым, што гэтым шляхам ідуць Польша і Літва. Гэта стварэнне прэцэдэнтаў па ў рамках універсальнай юрысдыкцыі. Гэта прыцягненне да крымінальнай адказнасці тых, хто гвалтаваў і рэпрэсіюе беларускі народ сёння. І чацвёрты крок – гэта стварэнне міжнароднага трыбунала за злачынствы супраць чалавечнасці на прыкладзе беларускага народу, як ставіцца да яго сістэма Лукашэнкі, і міжнародны трыбунал за агрэсію супраць Украіны. Трэба дзейнічаць, бо падтрымка яна важна, безумоўна, але ў адказ павінны быць дзеянні. Ну, пакуль вось вы кажаце, напрыклад, пра гэты трыбунал міжнародны за рэпрэсію ў Беларусі, але прайшло 2,5 гады, але не бачна ніякіх прыкмет, што міжнародная супольнасць гатова такі трыбунал зрабіць. Это не зусім так. Мы разумеем з вамі, што, на жаль, сістэма міжнародная, якая пабудавана, яна не эфектыўная. Яна не можа хутка выпрацоўваць, прымаць рашэнні і іх рэалізоўваць. Мы нават бачым з вамі на прыкладзе вайны ва Украіне, агрэсія. І Украіна зараз вельмі актыўна вядзе працу па стварэнню спецыяльнага адмысловага трыбунала па злачынствам, ваенным злачынствам супраць украінскага народа і за агрэсію. І гэта таксама цяжкая справа. Гэта калі займаецца дзяржава, якая зараз знаходзіцца пад агрэсіяй. Калі мы кажам пра дэмакратычныя сілы, то ну, пагадзіцеся, што ў нас магчымасцяў менш, але і тут ёсць праблема гэтай міжнароднай сістэмы, даволі бюракратызаванай, шматслоўнай, шматмоўнай. Калі трэба ўзгадніць, напрыклад, у Еўрапейскім Саюзе некі падыход з 27 краінамі, і калі адна краіна супраць, то блакуецца прыняцце ўсіх гэтых рашэнняў. Але ёсць і добрыя навіны. Вось менавіта сёння ў мяне адбылася размова, і мы будзем рыхтаваць, я спадзяюся, вясной гэта адбудзецца адмысловая канферэнцыя міжнародная з запрашэннем выбітных адвакатаў, юрыстаў сусветных па пытанню стварэння спецыяльнага трыбуналу па злачынствах супраць чалавечнасці ў адносінах да беларускага народу. І гэта таксама важна, бо ну, так працуе, на жаль, сістэма міжнародных зносінаў. Трэба, каб сустрэліся вядомыя адвакаты, палітыкі, эксперты, выпрацавалі падыход. Пазней гэта падыход акцэптуецца выканаўчымі ўладамі, толькі тады прымаюцца рашэнні. Таксама ёсць ўжо і адпаведныя рэзалюцыі Еўрапейскага парламента, якая была прынята некалькі тыдняў таму назад, і парламенцкай асамблеі Савета Еўропы. Ну, хтосьці скажа, ну, добра, ну, рэзалюцыі, колькі гэтых рэзалюцый можна прымаць? Ну, гэта так сама, калі мы паглядзім у будучае рашэнне, якое перакананы будзе прынята аб стварэнні спецыяльнага трыбунала, там у прэамбуле павінна быць пазначана, што Еўрапейскі парламент рэзалюцыяй такога-то года, такой-то даты заклікаў стварыць спецыяльны трыбунал па злачынствах, які здзейсніў рэжым Лукашэнкі. Парламенцкая асамблея Савета Еўропы прапанавала стварыць такі трыбунал, і менавіта ў гэтых рэзалюцыях гэта ўжо пазначана. І гэта ўжо падмурак для стварэння гэтай базы. Колькі зойме гэта часу? Год, два, тры? Я не адкажу сёння на гэта пытанне. Ці хтосьці мне можа сказаць, давайце над гэтым не будзем працаваць, давайце забудземся і проста не будзем штурхаць гэты цягнік наперад. Я лічу, што трэба штурхаць. Як бы цяжка не было, як бы гэта шмат не патрабавала сілу, мы будзем яго штурхаць. Галоўны сэнс, каб закрыць гэтую скрыню Пандоры, гэта прыцягнуць да адказнасці тых, хто гвалтуе беларускі народ. Сёння хто здзейсніў злачынствы, нацыянальныя і міжнародныя злачынствы. Канешне, калі сітуацыя ў Беларусі зменіцца, і заўтра ў нас будзе нармальны суд, беларускі суд, які будзе кантраляваць народ, а не узурпатар, то тады не спатрэбляцца міжнародныя трыбуналы. Мы даволі хутка зможам вырашыць гэтае пытанне ўнутры. Яшчэ адзін аргумент. Мы шмат камунікуем з такімі платформамі, ёсць дацкая платформа, якая збірае доказы злачынства супраць рэжыму Лукашэнкі, з Саветам па правах чалавека Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. І яны працягваюць мандаты па збіранні фактаў злачынства супраць беларусаў. Я ўжо шчыра ім кажу, вельмі адкрыта. А я супраць працягнення мандату, таму што
уже назбирана достаткова для того, как распачать створение этого суда, как этот институт задейничал. Бо сбирать мы можем с вами и сегодня. Сегодня, когда мы почитаем с вами интернет, когда будем у Беларуси, мы побачим, сколько злочинства уживляет у этот момент Лукашенко и его режим. Так мы так сбирать будем до момента, когда он не отойдет в инший свет. Так тут не питание уже у сбирания доказов, тут питание у деяния, у створения этого института. И мы так само об этом кажем международным партнерам. На жаль, мы не можем им загадать. А может и добро, что не можем загадать. Мы можем только звертаться, потребовать, аргументовать свою позицию. А ці нема у вас отчування, что вы, ну, як б'ётеся об стену без ніякого такого, ну, результату? Слухайте, ну, навод, коли б'ємся об стену, то проб'єм эту стену, пройдем тараном, мы зможем гэтые муры разбурить. Як у вядомой песни мы спевали в 2020 годе. Есть такое отчувание. Коли мы кажем про универсальную юрисдикцию, ну, поглядите, только команда Народного антикризисного управления веде каля 50 справ у громадян в Беларуси, связанных с универсальной юрисдикцией. Это факты гвалту у относенных до громадян Беларуси, здейсненные у 2020 и позднейших годах, и спробы узбуджения тут криминальных справ на территории тех краин, где универсальная юрисдикция может денежить. А она денежит у 190 краинах света. Я кажу тут про прокуратуры Польши, Литвы, Германии, Швейцарии, Чехии и так далее. И тут мы бачим, что не хапая покуль политической воли, как взрушить с места этот тягник. Але это не означается, что мы повинны остановиться. Мы сотрудничаем с адвокатскими компаниями Пробона, и с польскими компаниями, и с литовскими компаниями. Я узгадывал сегодня вот в размову по специальному трибуналу конференция, которая будет в Вильне. И там ведется, например, специальные справы, связанные с покаранием судей, притягнением до отказности судей, которые по политических мотивах выносят присуды, а не подставе фактов. Это тяжкий процесс, и я отмовляться от этого не буду. И эту стену мы проломаем. Не так давно вы довольно гучно покинули шереги Координационной Рады. И одной из причин, чему вы это сделали, вы назвали то, что Координационная Рада спробує змінити стратегію того, як далі боротися з Лукашенко, що треба з ним йти на перемови. Але у той же час Координаційна Рада все ще знаходиться у стані такого, ну, випрацовки свого регламенту, і про ніякі стратегії публічно, ну, не було заявлено про її зміну. Можете ніяк потлумачити цю ситуацію? Я не казал николи, что Координационная Рада приняла стратегию, те опрацевала эту стратегию. Я казал про застероги того, что может такая стратегия з'явиться. И застероги я грунтовал на тих сустрэчах, якія з удзелам некаторых сябраў Координаційнай Рады я праводзіў сумесна з міжнароднымі партнёрамі. Калі заводзіўся тэрмін важнасці стварэння дыялогу, коммуникации шляхов с режимом, коли в публичном поле это начало появляться, коли об этом начали казать, что треба не уводить дальнейшие санкции, не треба тиснуть на режим Лукашенко. Это разные стратегии. Бо стратегия кабинета и стратегия Народного антикризисного управления – это узмацнение тиску на режим. Коли ты люди, которые занялись реформованием Координационной Рады и написали новый регламент, и миновито фактично уже так сгруповали большинство у Координаційної Ради, мають планы изменить эту стратегию. Вот я про это застероги и казал. Про застероги. Як политик, я лічу, что правильно, что я зробив гэты заклик, каб зразумели, что есть разные стратегии. Другая проблема, ці сёння мы сапраўды атрымалі прадстаўнічий орган. И калі у регламенте записывается, что, например, Координаційная Рада выпрацовывает стратегию для всех демократичных сил, ці мае Координаційная Рада працаваць над стратегією для всіх демократичних сил, ці для стратегії тільки тих ініціатив громадських, а так само шерегу персональних членів Координаційної Ради, які обрали знову ж таки ініціативи. Вельми дивна трошки схема, коли ми кажемо про формування. Ці мае на право для їх створити стратегію? Ці мае на право створити стратегію для кабінета, для президента електа Світлани Тихановської? І ось тут возникает эта проблема, что мы перейдем у
потенциально, я вельми спадзяюся, что так не отбудется, у конфликтность, у суперечения, у постоянной внутренней дискуссии спрешки, у разумения борьбу того, кто головный, кто больше головный, кто меньше головный. А моя пропонова была наоборот, давайте объединяться, давайте шукать махчимости, как, например, все представники объединенного переходного кабинета вошли в координационную раду, как представник координационной рады с правом голоса вошел в кабинет. Но я лечу, что когда люди, белорусы, шмат кто каже, давайте объединяться, но кольки хопить уже там делиться, створать структуры, и каждый будет вести борьбу, кто головный под солнцем. Сегодня у нас есть два вороги. Это оккупант, Российская Федерация, и Лукашенко, режим Лукашенко. Так у нас не хапая ресурсов, человеческих ресурсов, для того, как вести борьбу с ними. Недохоп отшивают все. Коли же мы этот ресурс будем гублять на то, как постоянно узгоднять, кто головный, кто больше, чем меньше, это возникает проблема. И вот это питание представничества. Я все-таки лечу, когда представничий орган, и он должен быть обран. Депутаты должны обираться. Так само они должны представлять свою программу публично. А когда у Координационной Рады есть частка членов, яких я не ведаю, не то, что просто я могу шмат кого не ведать, просто неведомы их имены. Пробачьте, но и они принимают решение над стратегией. Еще одно питание, ну я широ скажу, как политик, фактично я уже был выключен из Координационной Рады, бо у регламенте, проекте, який было записано, не предугледжувалася махчимость сумещения позиций у кабинете и у Координационной Рады. Ну, лечу, что так само это неправильный подход с пункту гледжения демократии, бо и у Польши, и у Литве, и у Британии у парламентах сидят члены урада, и они одночасово являются депутатами и керовниками партий политических. И это натуральная справа, бо парламент формирует урад, бо это урад большести парламентской. У нас так не склалася ситуация. Коли она так не склалася, так давайте шукать, что нас объединяет. Бо иначе меньшостный урад існовать не может. Координационная рада будет распускать этот урад, альбо и повинна отбыться самороспуск Координационной Рады и новые выборы. Мы можем сегодня позволить себе на новые выборы? А те увогуле, кто-то выучил историю, парламент у эмиграции, махчима існовать? Есть урад у выгнании, парламент у выгнании, но я покуль такого не чу, прикладу. Так что Координационная Рада потребна. Инициативы, какие там працуют, вельми заслужены. Люди, какие там есть, вельми шмат робят для демократичного руху. И я ставлюся до них с величезной повагой. Як первый член Координационной Рады, як тот человек, який вошел в президиум Координационной Рады, первый выходил на все митинги и первые криминальные справы отримал. До речи, я и сказал тогда на встрече с группой по регламенту. Вы разумеете, вы будете меня выключать с Координационной Рады. Что и сталося у вынику. Я был выключен 3 дни после моей заявы. А с другого боку, Лукашенко будет судить меня за деятельность у Координационной Рады. И вот Лукашенко мне дал 18 годов, и минавито фактично день розницы меня выключили из Координационной Рады. Это трошки, ну не совсем правильный подход, погодитесь. Коли мы все-таки разом, то давайте объединяться, шукать этой махчимости объединения. Вот чему стратегия, махчимость, немахчимость основания представничего органа и пытание сумешения этих позиций, что является так само логичным и абсолютно демократичным. И нема тут конфликту интересов абсолютно. Ну и снова же таки купаловцы. Купаловцы обрали меня тогда представников в Координационную Раду. Это был страйкам Купаловского театра. Они подтвердили мои полномочия. И были подтверждены мои полномочия в новом складе Координационной Рады. И чему, берши назад, кто-то принимает решение выключить с Координационной Рады. Ну, это было только связано со мной. Кто-то скажет, это не было супрет латушки, но чему-то оказался только я один в этой ситуации. Я, снова же таки, я открытый до супрацовництва с Координационной Радой. Вельми сподіваюся, что мы сможем наладить диалог кабинет Координационной Рады. И я персонально готовый до всех контактов и коммуникаций. Дякую, великий Павел. Я сподіваюся, что Координационная Рада, кабинеты, вы сможете наладить некую коммуникацию и супрацовництво дальнейшее. Дякую, что знайшли час, каб с нами поразмаўляць. Нагадаю, что сегодня гостем программы «Позірк» был наместник кіраўніка Об'єднанага Пераходнага Кабінету, кіраўнік Национального антикризисного управления Павел Латушка. З ім мы размаўляли про прысуд у 18 год, який не так давно вынес беларускі суд по справе об нібыта захопе улады, про магчымасць стварэння міжнароднага трыбуналу для Беларусі і про супрацу з Координационной Радой.
Меня зовут Татьяна Коровенкова. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, комментуйте под шуты и до встречи в простый день.